Вітаю спадарства. Сёння трошку пра каардынацыйную раду. Я не балатуюсь і заклікаць галасаваць у гэты раз не буду. Глядзіце, ёсць два аспекты, якія паўплывалі на тое, каб я не хацеў ісці ў каардынацыйную раду. Першае, я не пабачыў там нічога пра Беларусь. Другое, менавіта мне каардынацыйная рада не спатрэбілась дзеля таго, каб заяўляць свой праект на міжнародных пляцоўках. Пачнем з таго, што я патрапіў у каардынацыйную раду выпадкова. Ось, Макс Шабуцкі збіраў спіс, мы паразмаўлялі, я загарэўся, што мы можам неяк аб'яднацца, неяк пачаць пісаць нейкія законы, калі мы протапарламент, ну, рабіць нейкую палітычную працу, таму што да офіса ўжо тады былі пытанні. Вось, таму патрапіў выпадкова, але маю выхаванне. Або робіш добра, або не трэба ўвогуле і брацца. Калі я туды влез, мне трэба было некаторы час разабрацца, як гэта ўсё працуе. Я пабачыў, што ніякіх рычагоў ціску на тых, хто падманвае, на тых, хто не выконвае свае абяцанкі, а іх проста не мае. Ось, іх проста няма, і вось прыклад гэта як Азараў, да, са сваім планам перамогай, які пасадзіў яшчэ колькі людзей пасля таго, як запусціў гэты план, можа ён і павінен быў так спрацаваць, калі ён папрасіў, каб галасавалі ў КР. Ось. І падаецца, зараз зноў балатуецца. Таму я проста я не хочу знаходзіцца ў гэтай бурбалцы не для ўсіх. Я бачу там больш змагання вядомых імёнаў, а вось што гэта палітычныя нейкія амбіцыі або можа загранты там нейкія, мне складана сказаць. Пра Беларусь я там проста нічога не пабачыў. Ось, па другім аспекце, глядзіце, да, у мяне ёсць праект, у мяне ёсць каманда, якая дапамагае яго весці, і мы ўжо выступілі ў сейме Літвы, дзе праектам зацікавіліся, у адрозніванні ад нашых так званых палітыкаў. Нас запрасілі ў Еўрапарламент, таму праца ідзе. Бліжэйшым часам, я спадзяюся, у нас атрымаецца яшчэ зрабіць круглы стол ва ўкраіне і звярнуцца да палітыкаў, дэпутатаў Верхоўнай Рады. Таму праца ёсць, а вось што адбываецца ў КР, прабачце, вось тут я хачу папрасіць прабачэння, бо калі я туды ішоў, я казаў, што будзем чысціць, будзем неяк спрабаваць выкідаць ад тых людзей, якія толькі шкодзяць, але я не думаў, што да такой ступені ўсё будзе кепска. Сама ідэя, вось я не хочу нейкі срач разводзіць, да, там, абражаць КРаўцаў. Сама ідэя, яна класная. Такі праект, вось, як палітычны інстытут, там, нават калі гэта апазіцыйны беларускі, то няхай бы ён і быў. Але для сябе у мяне была мэта гэта палепшыць яго, зрабіць празрыстым, зрабіць шчырым, аўтарытэтным органам, каб людзі галасавалі, каб не 7 000, а 70 000 уже прагаласавала за 4-й КР, каб прыйшлі адэкватныя людзі, разумныя, гісторыкі, эканамісты, юрысты, якія б маглі папаўняць насамрэч праектамі, а не проста мы там нейкія заявкі пішам. Каб нейкія заявкі пісаць, там нейкую заклапочанасць, то вы можаце тэлеграм-чат зрабіць і сядзець там 80 чалавек, там 200, хоць 500. Ось. А калі мы ўсё ж таку спрабуем зрабіць протапарламент, павінна быць праца. І да мяне пытанне таксама, а што ты зрабіў? Я стараўся. Глядзіце, калі ў мяне нават мой праект з першага разу не прагаласавалі, хаця бы супраць, каб я маў разуменне, вам не падабаецца, вы не падтрымаеце яго. Проста адмаўчацца, так а на халеру тады ўвогуле гэта рабіць. Вось, яшчэ адзін аспект не на карысць каардынацыйнай радзе. Калі запрапанавалі, што кожны чалец павінен прайсці паліграф, завізжалі, мы не будзем. Ніхуя сабе! Так а як вы сябе лічыце прадстаўнікамі, лідарамі нацыі, калі вам ёсць што хаваць? Таму, прабачце, больш туды я не хочу, як мінімум, вось на гэты 4-й тэрмін. Я спадзяюся, туды зараз ідуць розныя новыя партыі, якія, можа, щось зробяць. Хаця нават не спадзяюся. Шчыра, я нават даже сачыць за гэтым не буду. У траўні ўсё, мае паўнамоцтвы, всё.
але гэта не сведчыць аб тым, што я не буду працягваць займацца вось гэтай палітычнай дзейнасцю. Да, так атрымалася, што я туды патрапіў выпадкова, але або робіш, або не трэба было нават увязвацца. Таму працягваю і тут на вайне зараз ва ўкраіне і давяду да нейкай лагічнай кропкі праект аб інтэрвенцыі. Мне больш цікава, як зараз у Беларусі справы абстаят, таму што я выехаў у 21 годзе і я просто не ведаю, што там зараз адбываецца. І вось было бы някепска пачуць абратную сувязь по маім праекце. Гэта каму небяспечна, можаце напісаць у каментарах, калі ёсць што сказаць. Або я замацую свой тэлеграм, пішыце, калі ласка, ў тэлеграм, я хаця бы абратную сувязь з вялікай зямлі пачую. Таму што вызваленне Беларусі, пажары, паўстання, яны будуць у самой краіне. Я за сябе скажу, я страціў сваю мажлівасць рэвалюцыі ў 20-м годзе, калі я быў там. Вось, калі я выехаў, я ўжо можу хоць штосьці рабіць, і вось я штосьці і раблю. Але вайна ва ўкраіне гэта на перспектыву вызвалення Беларусі, а не кардынальна ўплывае. І вось такі протапарламент, я шчыра, у такім я не хочу знаходзіцца. Можа быць, зараз щось зменіцца, але наўрад ці. А можа, не ведаю, я не хочу, каб маё меркаванне ўплывала на тое, што будзеце вы галасаваць ці не. Але для мяне будзе вельмі выдатны паказальнік, калі будзе менш прагаласаваўшых. Бо я вось просто не разумею тых людзей, якія кажуць, і што будзе меней? Мы ёсць, з намі там лічыцца Еўропа. Прабачце, я зараз на мат просто перайду, таму што это пиздец нейкі. Мы не чуем людзей у Беларусі, мы не можам з імі камунікаваць, каб іх не падстаўляць. Мы стварылі сваю нейкую бурбалку, сваю песочніцу, у якой мы меряемся пісюнамі. Я больш палітык, а я там а я там тот. Не пабачыў я пра Беларусь, прабачце. Можа быць, гэта неяк не абгрунтавана, можа гэта неяк на эмоцыях, але гэта не пра Беларусь, гэта не пра вызваленне, гэта не пра перамогу, гэта не пра змаганне нават. Гэта просто вось мы ёсць, каб з лукашыстамі не размаўлялі. Прабачце, мне каардынацыйная рада не спатрэбілась, каб ехаць у Вільню, каб ехаць у Брюссель і зараз знаходзіцца ва ўкраіне. Мне не трэба ні офісы, ні рады, вось мне все цюкаюць мяне, типа, Саня, што ты вот гониш, Ціхановская там табе зрабіла статус уходца, документы польскія. Прабачце, мне трэба было выйсці на вуліцу, адстойваць свае ідэі, адстойваць сябе, вось на пратэстах 20-го года, потым паехаў ваяваць, і потым толькі я падаўся ўжо на легалізацыю, тому што ў мяне ўжо быў бэкграунд, тому што мне нельга вяртацца ў Беларусь, а не хтосьці там за мяне штосьці павырашаў. Тут я хацеў бы падкрэсліць, што калі у вас ёсць нейкія праекты і вас не чуюць так званыя палітыкі, вы насамрэч паспрабуйце проста грукацца ў іншыя дзверы, у міжнародныя інстытуты. Вось як я пабачыў, што у каардынацыйнай радзе галасаваць нават за мой праект не хочуць, прабачце, мне з вамі тады не па адным шляху. Вы будете там что-то з гендерамі вырашаць, я буду намагацца ўсё ж таки давесці інтэрвенцыю, якая даст нам мажлівасць весці барацьбу далей. Вось, таму пра каардынацыйную раду, я думаю, мы пытанне закрываем, але мне вельмі цікава, што ўсё ж таки думаеце вы. Асабліва беларусы, якія выехалі, якія могуць напісаць, напішыце, калі ласка, што вы ўвогуле думаеце пра каардынацыйную раду. Будзеце галасаваць, не будзеце. Ось, мне цікава. Ось, беларусы з Беларусі, пішыце, калі ласка, у тэлеграм. Ваше меркаванне, яно базавае, яно, просто трэба разумець, што зараз адбываецца, якія у вас ёсць праблемы, як можна вам дапамагчы, хаця бы нейкімі лекамі, якія патрапілі пад санкцыі, можа быць, неяк можна будзе перадаць. Гэта просто з галавы. Зараз, каб не падставіцца, мы не арганізуем там нейкі поток, просто напішыце, як вы, што вы, і можа трэба нейкая дапамога. Ось, рукі не апускаюцца, змагаемся, як і ў палітычным накірунку, только уже без КР, да і яго і не было у маім жыцці, я не адчуў там падтрымкі. Ось, так і ва ўкраіне, супраць акупанта. Ось, мы жыва нацыя і жыве Беларусь. Да перамогі разам. Слава Украіне, жыве Беларусь. Вітаю спадарства. А ці засталіся ў мяне падпісанткі вядзьмарачкі? Глядзіце, якая котачка. Ласкавая, выдатная. Ось, акацілась. Глядзіце, якія. Можа, каму трэба.
Ну, не, такі позірк. Яшчэ рана, яшчэ будзеш з дзецьмі. Пазнейша. Ну, можа, камусьці кацяня спатрэбіцца. Да перамогі разам. Жыве Беларусь. Слава Ўкраіне.